Кніга прарока Ізекіэля, раздзел 27. І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы. Такім чынам ты, сын чалавечы, галасі дзеля Тыра, і скажы Тыру, што жыве ля ўвахода ў мора і гандлюе з народамі на астравах многіх, гэта кажа Господ Бог. О, Тыр, ты сказаў, я дасканала прыгожы. У сэрцы мора твае межы, будаўнікі збудавалі цябе, выканалі прыгажосць тваю. З ялін сынірскіх пабудавалі табе ўсе сцены, узялі кедры з Лібана, каб мачту паставіць табе, з дубоў басанскіх зрабілі вёслы табе, і лаўкі твае зрабілі з косці слановай, і з кіпарыс з астравоў кітымскіх. З тканага рознакаляровага вісону з Егіпта зрабілі табе ветразь, каб быў на мачце. Гіяцынт і чырвоны пурпур з астравоў Элісы былі табе накрыццём. Жыхары Сідона і Арадыя служылі табе веслярамі. Мудрацы твае, Тыр, сталі для цябе маракамі. Старэйшыны з гібла і спрактыкаваныя майстры яго былі ў цябе, каб папраўляць пашкоджанні твае. Усе караблі марскія і маракі іх наведалі цябе, каб гандляваць з табою. Жыхары Персіі і Луда і Пута былі ў войску тваім, ваярамі тваімі. Шчыты і шлемы яны павесілі ў цябе, яны прынеслі табе славу. Сыны Арадыя і войска тваё былі кругом на мурах тваіх, і гамадыйцы былі на вежах тваіх. Павесілі яны свае шчыты вакол на тваіх мурах, дадаючы прыгажосці табе. Тарсі загандляваў з табой дзеля мноства ўсякага багацця. Срэбра і жалеза, свінец і волава далі табе за тавары твае. Яван, Тубал і Масок вялі гандаль з табой, абменьвалі ў цябе нявольнікаў і вырабы з медзі. З Бет-Тагар мы прыводзілі да цябе на абмен на плошчу тваю коней і вершнікаў і мулаў. Сыны роды вялі гандаль з табою. Незлічоныя астравы гандлявалі з табою. За плату давалі табе біўні слановыя і дрэва эбенавае. Эдом вёў з табою гандаль з прычыны тваіх многіх вырабаў. Давалі табе за тавары карбункулы, пурпур і рознакаляровыя тканіны, і вісон, і чырвоныя каралы, і рубіны. Юда і зямля Ізраэля гандлявалі з табой, давалі табе на абмен першую пшаніцу, смалу і мёд, і алей, і бальзам. Дамаска гандляваў з табой дзеля шматлікасці тваіх вырабаў, дзеля мноства твайго багацця. Віно з Гельбона і воўну з Сагара, і віно з Узала давалі табе на абмен. За твае вырабы давалі табе вырабы з жалеза, цынамон і трыснёг, як тавары абмену. Дэдан даваў табе дыванкі для сёдлаў. Арабія і ўсе князі Кідара куплялі ў цябе, яны давалі табе авечак і бараноў і казлоў. Купцы з Сабы і Рэгмы гандлявалі з табой, давалі табе на абмен усе найлепшыя духмянасці і усялякія каштоўныя камяні і золата. Харан і Хене і Эден гандлявалі з табою. Купцы з Сабы, Асура і Хельмада гандлявалі з табой. Гандлявалі яны з табой багатымі шатамі, плашчамі з гіяцынту і ўзорыстымі тканінамі і рознакаляровымі тканінамі, якія былі абкручаны вяроўкамі і пакладзены ў кедравыя скрыні. Караблі з Тарсіса, кіраўнікі твае, прывозілі да цябе тавары. І стаў ты багаты і дужа слаўны ў сэрцы мора. Весляры твае завялі цябе ў вялікія воды, паўднёвы вецер зламаў цябе ў сэрцы мора. Багацце тваё і скарбы твае і шматлікія тавары твае, маракі твае і твае старанавыя, майстры твае і пакупнікі твае, таксама ўсе ваяры твае, якія ёсць у цябе, і ўсё войска тваё, якое ёсць у цябе, патонуць у глыбіні мора ў дзень твайго падзення. На моцны крык тваіх старанавых задрыжаць узбярэжжы марскія, і ўсе весляры пасыходзяць са сваіх караблёў. Маракі і ўсе старанавыя марскія стануць на сушы і загалосяць дзеля цябе ў голас, і будуць лямантаваць горка, і пасыплюць галовы свае попелам, і качацца будуць у пылі. І дзеля цябе паголяць яны лысіну і апрануць жалобныя шаты, і будуць плакаць па табе ў горачы, наракаючы вельмі горка. І загалосяць па табе шчыра душы, спяваючы песню жалобную, і аплачуць цябе. Хто ж быў, як Тыр, які змоўк у сэрцы мора? Калі тавары твае ішлі з-за мора, карміў ты шмат народаў. Дзеля мноства багаццяў тваіх і тваіх тавараў узбагаціў ты цароў зямлі.
Цяпер ты разбіты морам у глыбінях водаў. Твае багацці ды ўсе твае жыхары, якія былі ў цябе, патанулі. Усе жыхары астравоў дзівяцца з цябе. Цары іх, праняты страхам, дужа трывожацца. Купцы з розных народаў асвістваюць цябе. Стаў ты страхоццем для іх, і не будзе навекі цябе.